Ад пачатку пажарна-небяспечнага сезона на тэрыторыі рэгіёна зарэгістравана каля 40 лясных пажараў агульнай плошчай больш за 80 гектараў. Акрамя таго, 13 пажараў зафіксавана на тарфяніках і 92 травы і кустарнікаў. Абласная камісія ініцыявала перавядзенне сістэмы папярэджвання і ліквідацыі надзвычайных ситуаций у режим повышенной готовности. Это означает, что органы власти на местах вводят в действие специальные планы защиты населения и территорий и предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций. В частности, будет организован непрерывный мониторинг особо опасных в пожарном отношении участков леса и торфяников. Специальные рейдовые группы производят обход особо опасных в пожарном отношении участков с целью выявления пожаров на ранней стадии и принятия необходимых мер реагирования. У сувязі са складанай абстаноўкай, нагадаю, на большай частцы тэрыторыі вобласці ёй прысвоены 4 клас небяспекі. Ва ўсіх раёнах, акрамя Іванаўскага, уведзена забарона на наведванне лясоў. Парушэнне забароны караецца штрафам ад 25 до 50 базавых велічынь.